сябры, з вами я, Кася, новая вядучая калыханкі. Ці можна так? Калі вы любіце кулінарныя эксперыменты, вам сюды, у кулінарнае шоу з Касей. Сёння ў нашай праграме вы убачыце... Гол! Оле! Оле! Фізкульт-салют! Прывітанне ўсім! А здорово у тебе, Егорка, атрымалася. Один удар, і мяч адразу ў вароты трапіў. Я сам не чакаў. Вы пра якія вароты тут гаворыце? Вось пра гэты. Класна ты прыдумала, Кася. Вы што? Гэта не вароты! Гэта экран тэлевізара! А вы, дарэчы, мне ўсю падрыхтоўку сапсавалі. Падрыхтоўку да чаго? Да кастынгу! Якога яшчэ кастынгу? Пайду я ад вас хутка, хлопчыкі. Можа, калыханку буду весці, ці шоу кулінарнае, а магчыма, самыя шакіраваныя гіпотэзы. Вось, паглядзіце. Сёння я раскажу вам жудасную гісторыю, якая зусім нядаўна напалохала увесь сусвет. Ну як, страшна? Ні кропелькі. Наадварот, весела. Як весела! Я ж так старалася і голас мяняла. Табе, Кася, болей падыходзіць вясёлыя праграмы весці. Правильно, Лесик. Вось смяшыць, гэта твой канёк. Як у нашай знаёмай Машы з мульціка. Вось, паглядзі, Кась. Я, вядома, як і Маша з мульціка, люблю весяліцца і весяліць. Але ўсё ж такі б хацела паспрабаваць весці і сур'ёзныя праграмы. Але не ведаю, што выбраць. Столькі іх на тэлебачанні развялося, галава кругам ідзе. Вось бы я раней жыла, калі тэлебачанне толькі-толькі пачыналася. Лічыш, ты б тады была самай знакамітай вядучай? Я упэўнена, перадач жа раней было няшмат, і ўсе іх я б вяла. І фарбавалі б табе губкі і шчочкі тады зялёнай фарбай. Што ты такое выбаўляеш, Ягор? У мяне губкі і шчочкі свае, чырвоныя. Я не нейкі там зялёны гуманоід. А між тым, Ягор мае рацыю. Раней тэлебачанне было не каляровым, а чорна-белым. Я чула пра гэта, і што? А ці чула ты, што ў камерах, на якіх здымалі тады праграмы, прымяняліся чырвоныя фільтры? Ну якая мне розніца? Хоць шара-бура-малінавыя. Ёсць розніца, Кася. Ты праз чырвоны фільтр выглядала б як сапраўдны прывід. Вой! А каб такога не было, падчас здымак губы і шчочкі вядучых сапраўды размалёўвалі зялёнай фарбай. Ну і ну! Не, я не хацела б працаваць на тэлебачанні мінулага. Мне ў нас болей падабаецца. Тэлебачанне каляровае. Губкі, шчочкі ў мяне чырвоныя. І ўсе бачаць, якая я прыгажуня. А можа табе яшчэ і спортам заняцца? Ну што? Яшчэ прыгажэйшай станеш. Гэта можна. Толькі спортам будзем займацца разам. Пад маім пільным наглядам. Так, хлопчыкі, у одну шеренгу становіся. Раз, два. Слухаем і выбіраем. Я вершыкі спартыўныя зараз вам чытаць буду. Стужкі, абручы і мячыкі. Гэта цацкі для... Гімнастыкі. Ну не, які з цябе, Лесік, гімнаст. Не падыходзіць нам гімнастыка. Выбіраем далей. У кошык забіваем гол, мы гуляем. У баскетбол. О, можна. Толькі спачатку падрасці прыйдзецца, каб да кошыка дацягнуцца. І якім спортам тады нам займацца? Не спяшайцеся. Во, успомнила яшчэ. Слухайце. Вышэй за неба скокнуць рады на батутах. Акрабаты! Здорово! Я за акрабатаў. А ты, Ягор? Мне таксама падабаецца гэты спорт. Кася, мы згодныя акрабатамі быць. Хочаце як ніндзя лятаць і пераварочвацца ў прасторы? А пры чым тут ніндзя? Просто я зноў мульцік пра Машу узгадала. І што ты там узгадала? Зараз убачыце, што. Глядзім. Ну, такім малым, як Маша, вядома, няня патрэбна, бо за імі пільны нагляд неабходны. А вам бы няню таксама не пашкодзіла завесці. Вам? Ну не мне ж.
Я дівчинка, а ви хлопчики. І що з того? На що нам няня? Ми ж не маленькі. Не маленькі, але такі спритні. Всюди, де треба і де не треба, можете свої носи усунуть. Ой. Кася, Все, вирішено. Буду вашою няней. а може, Не може. Ти ще не ведаєш, Ягор, з нашої Касі і лепш не спрачатися. Правильно, не перебивайте слухаться мене. І будемо ми зараз з вами і маленькими глядачами азбуку повторять. азбуку? Що нам її повторять? Ми азбуку чудовно ведаємо. А, Б, В, Г, Д, Ж, З. І Клемене. Молодці, конечно. Ось і допоможемо тим дівчинкам і хлопчикам, хто ще не вміє читати. Ну добре, ми згодні. А що нам робити? Значит так, задание такое. Необходимо придумать кожному по вершику на певную літеру. А можна мені про Л? Бо це моя любимая літера. З її починається моє ім'я. Тоді я говорю про літеру Я вершик складати. Добре. А я візьму собі К. До речі, наші поважані глядачі, ви так само можете придумати віршики про літери, з яких починаються ваші ім'яни. А кап нам легче й думалося, зараз і мультик про веселу азбуку запускаємо. О! Ну, поглядім, що у нас отрималося. Лесик, починай. У мене завдання було про літеру Л. Слухаємо. Л, як і я, любить різні експерименти. Коли ми дві літери Л побач напишемо, дик яны на радость нам у М перетворяться. Хо, а це правда так і отримається. Молодчина, Лесик. Здорово підмітив. А зараз слухаємо тебе, Ягор. Про літеру Я. Яна вот что хочет про себя рассказать. Я не только литера. Я литера, склад и слово. Класно, Ягор. Ага. Одразу, видать, ти добре у школі вчишся. Ви ще мой віршик не слухали. Я на мене геніальний. Ой, ну давай свой геніальний. Слухайте, значить так. К допитливая вельми, любить питання задавати. Куди, кому, коли, мультфільми починати. Ну як вам? Здорово. А я що казала? Геніально. Глядім черговий мультфільм, сябри. Ага, і співаємо разом. Ой, які ми молодці! А ось цікаво, які віршики придумали наші глядачі. Сябри, напишіть нам свої вірші про літеру, з якої починається ваше ім'я, добре? Нагадываем наши адресы. Поштовий 220-114, город Мінськ, вулиця Микайонка, 9. Ці електронні Доброранок ТВ /gmail.com. Будем чекать ваших листов с нетерпеливостью. Ну а зараз час розвітуватися. Упевнена, що день сьогоднішній пройде цікаво і весело. А мы зустрінемся, як завсёды, зранку. У нашим Доброранку! Там знову що-небудь гадкое придумать.